На працягу некалькіх год, прыязджаючы ў санктуары Маці Божай у Тракеле, не перастаем здзіўляцца станоўчым зменам, якія тут адбываюцца, прычым адбываюцца няспынна. Вось падаецца, што яшчэ можна тут палепшыць. А не, вось вам парк, вось вам Езус па возеры на лодцы плыве, вось вам дарожкі, рамантычна пятляючыя сярод прыгожых фігур, спрыяючых пабожным разважанням. Вось вам лавачкі, пасядзіце, адпачніце, падумайце пра Марыю. Калі апісаць гэта адным словам, я бы сказала слова «расце». Расце тэрыторыя, расце колькасць прыгожых краявідаў, растуць дагледжаныя расліны, растуць будынкі, прызначаныя для патрэб пілігрымаў, колькасць якіх таксама расце. Расце і цеплыня чалавечых стасункаў. Праўда, мы сочым і за гэтай дынамікай. Ёсць падазрэнне, што гэта неяк звязана з чалавекам. Сёння мы ў гасцях у пусташы санктуарыя ксяндза Юрыя Біганскага. А вы заўважылі змены, якія адбыліся ў Тракелях за апошнія некалькі год? Я знаходжуся ўжо, Евгения, больш 6 гадоў у Тракелях, і на сённяшні позірк можна сказаць, што Тракелі реально змяніліся. Да што вы? Это не то, што змянілася прырода, паявіўся сад Марыны, але змянілася культ, он стаў большы. Змянілася таксама, дзякуючы таму культу, колькасць людзей. Людзі прыязджаюць з розных сторонак нашай айчыны, прыязджаюць з другіх таксама стран. І гледзячы на іхні прыезд, некаторыя прыязджаюць як турысты проста паглядзець прыгажосць. Але маса людзей, яны, я бы сказаў, можа гэты год ці мінулы год, людзі вельмі часта прыязджаюць прасіць дапамогі. У гэтым годзе многа людзей прасілі, яны атрымалі такую ласку. Многія былі, скажем так, на парозе смерці. Аперацыі вельмі такія трывожныя былі, цяжкія. Они приехали потом с падзякай да Маці Божай. І раней, не могу сказаць, што раней такога не было, што людзі не прыязджалі. Прыязджалі, але у гэтым годзе як ніколі, напэўна. І я хочу сказаць, напэўна, то, што культ Маці Божай стаў больш і больш мацнейшы. Людзі пачалі верыць, а гэта гаворыць о том, што Маці Божая іх чуе за сваім сынам. І мне прыгожа тым, што та думка, якая распачыналася не ў 18-м годзе. Я марыў што-небудзь такое зрабіць за сваё жыццё, прыгожае ставіць для людзей. І прыйшло то, што 18-й год гэта стаў тым годам, дзе я прыйшоў у Тракелі і думка рэалізаваць свае думкі, планы. Калі вы прыйшлі у Тракелі, як яны выглядалі? Я, напрыклад, памятаю. Я памятаю. І я маю нават такія здымкі, як гэта было, як рабілася, як рэаніміраваліся Тракелі, як яны будаваліся і як яны сталі на сённяшні дзень. Ёсць гэтыя здымкі. А што было, напрыклад, вось тут, там, дзе мы зараз з вами гуляем? Дзе мы гуляем, гэта быў пустыр, гэта была зямля, і было вельмі много такіх, скажем так, зелля, так скажем, травы. Такого паняцця вельмі цяжка было сказаць. Быў такі момент, дзе мы проста стараліся схімічыць гэта поле. Пазней мы гэта поле, скажем так, привезлі розную тэхніку, каб падгатовіць гэта поле для травы. Нам удалося гэта зрабіць. Пазней нам трэба было трохі зраўняць, таму што гэта быў вельмі вялікі перапад. Оттуда нам трэба было грунт сцянуць сюда бліжэй, каб гэта быў более рэльеф, больш, скажем, такі адказваў для наша, напрыклад, вока, каб гэта не была вялікая, так скажем, гара. І нам удалося гэта зрабіць. А пазней, калі мы падгатовілі поле, далі траву, заняліся такімі звычайнай работай, гэта трэба людзям дзесьці хадзіць.
Мы ложили плітку, мы садзілі розныя туі, ну і таксама фігуры, якія упрыгожваюць гэту тэрыторыю. А хтось займаўся планаваннем, ці гэта так інтуітыўна было зроблена? На гэтай тэрыторыі, якую мы маем, гэта 4 гектара зямлі. У нас ёсць праект, который затвердил таксама наше государство. І ў гэтым праекце была размова з праектыроўшчыкам. Я выказваў свае думкі, пазней я дабаўляў, а праектыроўшчык проста наносіў гэта на бумагу. Вы кажаце, мы зрабілі, мы пасадзілі, мы спланавалі. Няўжо пробы, што таксама прыйшлося тут з лапатай? Вядома, Евгенія, адзін ты нічога не зробіш. Часам людзі прыходзяць такія і бабулі, 75 гадоў, 70 гадоў, і яны таксама стаяць з граблямі, з лапатай. Часам прыходзяць і 50-летнія, а часам прыходзяць і 15-летнія дзеці, которые таксама штосьці могуць зрабіць. Людзі навучаны аб тым, што гэта не робіцца для мяне, гэта робіцца для людзей. І калі яны кахаюць сваю маленькую айчыну, тракелі, то будьце добры таксама прыйсці, штосьці зрабіць. І людзі вельмі многа прыходзяць. Гэта парой і 30 чалавек збіраецца, і 40 чалавек збіраецца. І маса работы мы з імі зрабілі. Вядома, у гэтым годзе гэта менш работы зроблена, ніж гэта было ў мінулыя гады, таму што з зямлёй, з травою гэта вельмі многа работы. А цяпер гэта ўсё зроблена, нам толькі астаецца трохі гэта трымаць у парадку. Няма такого адчування, зрабіў вялікі фронт працы, стаміўся, рукі апусціў, больш не магу. Калі ты распачынаеш сваю работу, сваю эту працу, якую ты маеш каханне да яе, і калі я прыйшоў, я сказаў, што першае, каго кахаю, то Маці Божую. І для яе нічого не пашкадую, ні сілы і так далей. І калі за гэты час было зроблена столькі работы, і сказаць сёння, што я стаміўся, нічого не хачу, но работа таксама далей працягваецца. Мы далей працуем, далей что-то новое пытаемся пасадзіць, пастроіць, пабудаваць і так далей. Для чаго? Ну, бо кожная маленькая архітэктура, яна упрыгожвае гэту тэрыторыю і таксама прыносіць радасць людзям. Таму што сказаць, што я рукі апусціў, не, мы робім, толькі можа трошкі ў вальнейшым тэмпе, таму што мы ўжо многа і так зрабілі, а гэта астаецца такія сабраць і шчасліўкі. А ёсць якісь яшчэ не зробленыя важныя рэчы, якія вось ёсць мара зрабіць, а пакуль што мы не гатовы? Ёсць такія, таму што ў некаторых момантах мы яшчэ не ўспяваем, таму што ўжо прыходзіць зіма. Это першае. Другое, клімат не адпавядае сёння працаваць таксама з некаторымі матэрыяламі. Трэба чакаць вясны, і вясна, як прыйдзе, то мы далей начнём працаваць. І ёсць такія сама аб'екты ў планах, які хочам рэалізаваць, но трэба трохі пачакаць, каб нам патрэбен час. Не час для работы, але час, каб урэгуліваць некаторыя дакументы. То бок яшчэ нейкія сюрпрызы нас тут чакаюць? Вядома, то без сюрпрызаў мы не астанавліваемся, сюрпрызы яшчэ будуць працягвацца. А якое ваше самае любімае месца тут у гэтым парку? У гэтым парку сама больш любіма, асабліва калі прыходзіць вечар, сумеркі, калі мы ўжо уключаем усю атрыбутыку, фанары, падсветку, і гэта вельмі прыгожа на гэтай алеі, ці таксама на алеі Маці Божай знаходзіцца. Таму што падсветка гэтых дрэваў у гэтай прыроды, самі птушкі, яны даюць о сабе знаць. І тут на самой справе такое, скажем так, як райскі вугалочак, дзе можна пабыць сам на сам і палюбавацца, насколькі ўдалося табе зрабіць за гэты перыяд часу у тракелях. Не адзін раз я застанавліваўся над гэтай тэмай, што на самой справе кожны з нас можа многа зрабіць, абы чалавек толькі меў жаданне. Бядой у нас, у людзей, з'яўляецца то, што мы не хочам рабіць. Лягчэй заўсёды сказаць, у мяне не атрымаецца, я баюся, или так далей. Калі я прыйшоў у тракелях, я не думаў о тым, што ў мяне не атрымаецца, я паставіў цель, што я ўсё найду для того, каб зрабіць. І на самай справе, то, што атрымалася зрабіць, гэта можна сказаць, што Маці Божай на самай справе гэта было патрэбна. Я переживаю, калі чалавек уклаўся ў какое-то там месца на зямлі, шмат зрабіў, жыў гэтым, а потом раз і прыйшлося памяняць лакацыю. А вы переживаеце? Сапраўды, не, на самай справе не переживаю за гэта. Будзе толькі таксама крыўдна, што той, хто прыйдзе, і гэта папросту не сумее утрымаць нават.
Мы не говорим з вами ще більш щось зробити, але утримати. Це буде крida. Для мене, чи згодні заставити це, відомо. Ну, все мы с вами не вечные. Есть такое понятие не только выехать с Тракеля, але есть такое понятие выехать с земли этой и пасти у смерть. И мы повинны с вами быть готовы, как и каждый из вас, будучи, скажем, журналістам католицких СМІ на Беларусі. Сёння я так працую, завтра я могу працаваць у другой працы. Мы должны об гэтым павінны з вами об гэтым разумець і быць готовым до гэтай хвіліны, тому што сёння мы усміхаемся, завтра можем плакаць. Сёння у нас есть радасць, а завтра у нас, ці сёння через гадзіну у нас есть смутак. Мы павінны з вами разумець, што чалавек не павінен быць у гэтай зямлі, на гэтай у сваім жыцці, быць затрыманы як бы на адным і ўсё. Гэта маё царство, на самай справе не. Гэта царство, которое мы нашли, яго трэба рабіць больш прыгожым, а чалавек будзе развівацца толькі тады, калі мы будзем штосьці мяняць у сябе. Мы не павінны стаяць на адным месцы. Адкуль вы все это ведаеце? Евгенія, вельмі прыгожа, што вы так задаеце часам такія пытанні, якія, скажем, з'яўляюцца, напэўна, вялікім знакам пытання. Адкуль? Напэўна, дае час опыта жыцця. Ну, вы выглядаеце маладым. Дзякуй вялікі. Моя моладасць, напэўна, кожны з нас павінен сёння глядзець не толькі за сабой, як за чалавекам, але жыць сваім сэрцам. Чалавек, который жыве ў гэтай любоўю, сапраўднай любоўю, яна ж потом адбіваецца на нашым твары. То, што ёсць унутры, гэта жаданне што-то зрабіць Божае, яно паказвае, насколькі сёння ты чым жывеш у сярэдзіне сябе. І то, што вы сказалі, што молада выгляджаю, ну, вельмі прыемна. Як есть, так есть на свае гады. І адкуль ведаеце яшчэ? Ведаю пра гэтыя думкі. Вядома, гэта, напэўна, якісьці опыт свайго жыцця. Другое, то, што размова з рознымі людзьмі. Трэцяе, гэта, напэўна, то, што ты таксама робіш якіясьці вывады з таго ці з другога боку. Чацвёртае, ты глядзіш, як людзі, як нашыя продкі пражывалі. І таксама, як сказаў адзін чалавек, што калі ты не знаеш гісторыю сваіх продкаў, ты не знаеш, як сёння жыць. І сёння можна сказаць, што знаючы Тракелі, якія яны сёння ёсць, мы можам сказаць о том, што гэта ёсць маё развіццё. Асабістае жыццё. То, што мне сёння ўдалося гэта ўсё зрабіць не толькі, скажам, з зямлёю, але таксама і пабудаваць новы дом для пілігрымаў, адкрыць капліцу ў дворышчах і маса другого, што зроблена ў касцеле. Гэта мяне запэўніла том, што не здаецца, а можна зрабіць. Але калі ты гэта робіш, то таксама ты ж думаеш аб чымсьці, ты развіваешся. І гэта прыходзіць уже, такі, скажем, опыт. І то, што было сказано, то можна сказаць аб тым, што ты чагосьці дасціг у сваім жыцці, то ты можаш уже сёння даць уже як бы параду для другого чалавека, як бы можна было зрабіць той ці ў другой хвіліне ці сітуацыі. Это прыгожа. Такого тут я не памятаю. Это нешта новае? У гэтым годзе, у чэрвені, нарысаваў такі мастак Александр, які з'яўляецца дырэктарам мастацкай школы ў Лідзе, сам праваслаўны, але ён мае вельмі вялікія здольнасці. І калі было вельмі гарачае такое лета, пачатак чэрвень, мы памятаем гэтым, то ён маляваў гэтую работу ноччу. Саму ноч, таму што гэта для фарбаў не перашкаджала, таму што днём, калі маляваць сонца, яно перашкаджала, што яно быстро засыхала і так далее. А ён працаваў гэта ночна, отрабіў. Зараз у Тракелях зацішша, ці мне падалося? Цяпер трохі зацішша, вядома, як і ў любых санктуарах, дзе мы з вамі бываем, не толькі ў нашай, скажем, касцёле на Беларусі, ці таксама каталіцкіх санктуарах, але таксама ў нашых санктуарах, которые находзяцца па касцёле каталіцка па ўсяму свету.
Вядома, калі прыходзіць такі сезон, уже больш зіма, ці таксама восень, то мы разумеем о том, што менш людзей прыязджае і наведвае Маці Божай і так далей. Але мы вельмі добра разумеем о том, што гэта таксама павінны якісьці быць канікулы, напэўна, для і турыстаў, для пілігрымаў. А прыйдзе красавік, прыйдзе май, і зноў пачнецца тая сама радасць тут па, скажам, парку Маці Божай Тракельскай. Калі параўнаць жыццё святарскае, жыццё пробашча, кусташа у перыяд такіх інтэнсіўных пілігрымак і у перыяд зацішша, які вам больш падабаецца вось для вас асабіста? І чым? І той. Евгенія, падабаецца той нават момант, калі нават прыходзіць зіма, ці прыходзіць такое зацішша, гэта адпачынак мой. Гэта для таго, каб трохі астацца сам на сам, трохі адысці ад людзей, менш трохі працаў можа і так далей. Гэта таксама добры. Ну, чалавек павінен адпачываць. Другое, што пазней, як ты ўжо адпачываеш і прыходзіць той люты месяц, ці таксама сакавік, ты ўжо чакаеш быстрэй бы ўжо гэтыя паехалі бы людзі. Да? Таму што цяпло прыходзіць, ужо хтосьці ходзіць. Людзі таксама фотографируются, люди так само тут радуются, с детьми приезжают, разные акции там проходят тут у Тракелях, есть активное споткание с разными волонтерами, каждый из них несе отказность за свою акцию, и они как бы проводят, ведут эту акцию, а ты только пильнуешь, как это было сапраўды добра зроблено. И как бы с одного боку можем сказать, что потребен и адпачынак, а с другого боку, ну и чекаешь уже, калі гэта ізноў прыйдзе. Пытанне гаспадарчае яшчэ задам. Ты вось, умоўны ты, шмат працуеш, удасканаліў вось гэтае возера, пасадзіў, там, пахлапаціўся пра газоны, пра кветкі, а потым все прыехалі, тапталіся, брудзілі, неакуратна карысталіся прыбіральнямі і гэтак далей. Ёсць такое адчуванне, ну што вы, вот, как у мяне дома прыйшлі і наследзілі? Евгений, я бы не сказал, что люди тут ведут себя так некорректно. Я бы сказал, что они ведут гуманно. Вельмі часто мы з вами бачым новости чи высказывания многих людей, где говорят, что сапраўды белорусы, яны такие, ну, прыгожие люди, правда, чистые, да? Ну, это 100%. Но и то самое, яны приезжают у Тракелі, яны лишнюю бумажку бягуць у мусорницу кинуть, калі что, бачаць, они поднимут. А на травинке топтались? На травинке, калі ласка. Травинка никуда не денется, может быть, деревца згнит, травинка все равно начнет расти. Трошки воды, и она зарасте. Травинка – это не беда сегодня для того, как сегодня переживать. Горшей бедой з'являецца тады, калі люди сегодня хвареюць, калі люди маюць беды, калі люди маюць тревогу, калі люди остаются одни, никому не потребные, чи калі люди помирают. Это больше сегодня переживание. А то, что по травинце потоптались, то, что дети придут гэтымі камушками, покидаются, это нормально, это для детей тоже так само забава. И я до гэтага адношуся вельмі добра и разумею, что все мы живые люди. Галоўнае, калі вы любуеце гэтай прыгажосцю, то любуецеся з адкрытым сэрцам і з заботай, што гэта таксама кусочак вас. А што для вас асабіста Маці Божая Тракельская? Для меня Маці Божая Тракельская, калі гледзячы на ўсю сваё жыццё ад часу нараджэння, ўсё звязана з Маці Божай. Я з кожным разам, кожного года, калі заходжу ў біяграфію свайго жыцця, это не толькі такія даты, дзе я працаваў як святар і так далей, але калі нават дэкрэты я атрымаў ад біскупа, то ўсё было звязана з Маткай Божай. Альбо ў Марыйны дзень, альбо ў Марыйную парафію ехаў. Але таксама аканчанне, напрыклад, там школы, чи таксама якіхось экзаменаў, таксама ў Марыйныя дні праходзілі. Выпадкова. І я зразумеў тым, што цяпер яшчэ больш, але нават раней, што я разумеў, што ўсё, што за мной адбываецца, звязана з Маці Божай. І я на самай справе наступныя крокі, якія будуць, это таксама будзе звязана што-то з Марыяй. І для мяне то, што я знаходжуся ў Тракелях, это вядома, што гэта дыцэзіяльны санктуарый, галоўны такі, найбольшы санктуарый з усіх санктуарыях на Гродзеншчыне, але пры гэтым я разумею, што я пры Марыі, і я для яе павінен, для гэтай, скажем так, жанчыны найпрыгажэйшай зрабіць як найлепей, каб ёй было тут прыемліва для яе дзяцей. У меня есть идея.
А Так. пойдемте ў дом. А давайте. І паразмаўляем якраз пра дзяцінства, пра вось гэты эпізоды, звязаныя з Марыяй, дэкрэты, парафіі і гэтак далей. Калі ласка, запрашаю. Лістападаўскае надвор'е, яно, знаеце, не спрыяе шпацыру нават па такім прыгожым. Сапраўды, добра кажаце. Пра вас мала інфармацыі. Ёсць шмат інфармацыі пра то, што ёсць святар у Тракелях, які шмат чаго робіць. А вось асабістага няма. Таму давайте пачнем з асабістага. Я хацела пра дзяцінства, паходжання, сям'ю, пра гэта запытацца. Евгений, вядома, в інтэрнэце многа няма такой біяграфіі мае, бо я лічу, гэта не патрэбна. Нам патрэбна. Калі людзям патрэбна, хай прыедуць, паразмаўляюць. А так можна? А так можно. И так нужно. Другое то, что я не хочу заслонить Матку Божию. Когда я нахожусь в Тракелях, то я хочу, чтобы больше писали о ей, а не обо мне. Я это той ее сын, який пришел и что должен для ей робить. Это поставлено передо мной и поставлено мною. Была бы это другая, скажем так, парафия, там есть Иисус. Об им пишите и говорите. Заўсёды цікавее оставить пасля сябе якийсь крок і след. І люди хай пишут свою историю, биографию обо мне, нежели я. Я знаю то, что я родился у тым месяце, я ведаю, якім годзе я нарадзіўся, я ведаю, калі я пашоў у школу, дзе я вучыўся і так далей. Нарадзіўся я у парафіі Ішчална, Шчучынскага району, і там закончыў у сваёй вёсцы 9 класаў, пазней пашоў вучыцца ў Астрыно, 10-11 клас, і ў 2001 годзе я пашоў вучыцца у семінарыі духоўную ў Гродна. Там скончылася 6 гадоў, і пазней, як скончылася моя навука ў Гродні, пачатку чэрвеня, і 22-го, калі я не мылюся, чэрвеня гэта была ўжо аброна ў Любліне магістэркі. Пазней пашла моя першая практыка. Першая практыка на д'якана гэта была паўгода тут у Тракелях. Як святар я ўжо працаваў у парафіі Радунь, Радуньскага дэканату. Там адбыў роўна дзень у дзень 9 месяцаў. Дзень у дзень. Як бы нарадзіўся, правда? І гэта таксама была Марыйная парафія, які самі ж Тракелі, гэта Марыйная парафія. Пазней, пасля Радунь парафіі, я пашоў у Ліду, Ліда святой сям'і. Там прабыў каля амаль 4 гады. Пазней Ліда Слабада, гэта парафія непарочнага зачацця Найсвяцейшай Марыі Панны. І там прабыў 6 гадоў. Пасля гэтага я прыехаў у Тракелі і цяпер ужо больш 6 гадоў тут таксама знаходжуся. На працягу гэтага таксама перыяда мне атрымалася зрабіць капліцу ў шпіталю тут у Лідзе, у якой працаваў 10 гадоў. І з гэтага года я быў звольнены з гэтых абавязкаў, там працуе цяпер другі святар. Пабудавалі мы капліцу, і капліца атрымала назву Маці Божай Люрд. Гэта таксама Марыйная. Это уже было як бы так з одного боку то, што гэта апякунка хворых, а другое, што Матка Божа таксама тут ёсць. Пазней таксама я пашоў яшчэ вучыцца на доктарскую навуку на палітургікі ў Люблін, скончыў ліцэнзіят, дактарат, у 19 годзе аброну дактарату з літургіку атрымаў. І на сённяшні момант я знаходжуся тут у Тракелях, дзе таксама занимаюся развіццём культу Маці Божай Тракельскай, і культ гэта падразумяваецца не толькі сёння быць святаром, але культ гэта пашыраць яе вялікасць Маці Божай у людскіх сэрцах не толькі праз навуку, праз казанне, але таксама праз мадлітвы. І быў таксама напісаны малітоўнік 2001 год, молитовник до Маці Божай Тракельскай, дзе былі заложены там некалькі коронак, некалькі літаняў, некалькі таксама навеннаў і таксама асабістыя малітвы у розных цяжкасцях, якія знаходзіць чалавек у сваім жыцці. Пазней выдаваліся некаторыя другія кнігі, і таксама на цяперашні момант на этапе яшчэ кнігі аб самых Тракелях таксама пішацца.
Дзяцінства і юнацтва вы вельмі хутка пераматалі. За 1 хвіліну літаральна весь аповед быў. З вашага дазволу я крышку там зачаплюся. Можа, узгадаеце нейкія пэўныя падзеі, якія ўжо ў вашым дзяцінстве вы бы звязалі з такім можа, цудоўным накіроўваннем вас у гэтую менавіта сферу? Вядома, я радзіўся яшчэ ў часы, скажем, Савецкага Саюза. Часы, дзе мы не мелі святара. І я ўжо памятаю свае першыя крокі, гэта тады, калі прыехаў наш святар. І будучы уже, ён аднойчы стаяў у касцеле, і гэта быў, сёння гэта пралат, Вінцэнт Ілісоўскі, а быў ксёндз, працуе ён у Лідзе, і ён прыйшоў са спавядніцы і так пальцам на мяне: ідзі сюды. Я заходжу ў закрысту, там вельмі много міністрантаў, і ён кажа: а ты чи хочаш быць міністрантам, быць з гэтымі разам хлапчукамі? Говорю: вядома, што так. Папытаўся маё прозвішча, я яму сказаў: а, то я ведаю, чый ты будзеш. Дайце яму комжу. І мне ў той жа самы дзень далі мне комжу, і я ўжо выйшаў як міністрант таксама прыслужыць. Ну, вядома, я першы раз, то гэта было галоўнае, ён мяне вучыў, як трэба яшчэ кленчыць. І я аб гэтым памятаю, як трэба правільна укленчыць, каб гэта было прыгожа і, скажам так, літургічна. Пазней гэта распастранялася, можа, любоў да паклікання. Гэта і было, напэўна, першымі крокамі, тому што мне вельмі моцна падабалася прыслужваць, скажам, міністрантам, быць міністрантам. І гэта была, ну, трохі такая гордасць, што тыя людзі там стаяць там стоя, у лаўках там, а ты тут у крэсле сядзіш уже бліжэй. Ты ўсё маеш доступ да гэтага, каб быць бліжэй і так далей. Можа, для дзяцей гэта вельмі важна, напэўна, правда? Але гэта, ну, вельмі падабалася. І гэта пакліканне, скажам так, гэта першыя крокі міністранства далі сабе будову чи фундамент для таго, каб стаць сёння святаром. І дзякуючы гэтаму міністранству у 2001 году я пашоў вучыцца ў Гродзенскую семінарыю. Іншых варыянтаў не было, не прыдумалі іншых прафесій? Іншых варыянтаў не было. Гэта быў 8 клас, дзе ўжо я марыў аб тым, што мне трэба ісці вучыцца ў сярэднюю школу, для того, каб атрымаць, скажем, там, абразаванне сярэдняе, і гэта па-другому я нават не рассматриваў, не разглядаў, што я, можа, пайдуць у другую там чи інстытут, чи штось такую прафесію другую знайсці і так далее, вывучыцца, але было канкрэтна пастаўлена мною мэта, што я хачу ісці туды. І так гэта здарылася. Пра прылата Лісоўскага шмат святароў апавядае, і звычайна распавядаюць какие-то такія вот жахлівыя выпадкі, звязаныя з фармацыяй праз яго. Добры прыклад, які ён вам даў, вы можаце зараз узгадаць? Можа, у нас, Евгенія, было тым, што мы не мелі святара ў сваёй парафіі. Мы разумеем, у якіх мы часах пражывалі, тады не хапала святароў. А ён прыехаў у нашу парафію, і гэта, ну, у тыя часы это было вельмі вялікая парафія, яшчэ на сённяшні, скажем так, погляд, што гэта много людзей. І это быў поўны касцёл людзей, это 2 імшы ў нядзелю. Ну, для нас это было, ну, цуд. Тым больш, это было много дзяцей, гэта штосьці там рабілася ў парафіі, там малявалася і так далей, і так далей. Мы прыходзілі, як помню, сёння нават з гваздадзёрам даставаць доскі. А ён нас за гэта карміў. Ну, як бы так па-людску. Вы прыходзілі памагаць касцёл, але я вас таксама пакармлю, каб вы галодны не пайшлі да хаты. Ну, дзеці як дзеці, вядома, нам было штосьці цікавае. І мы гэта там 5 клас ці 6 клас, мы з гэтымі гваздадзёрамі стаялі, даставалі цвікі з гэтых дасок і так далей, бо яны патрэбны былі як матэрыял, эта доска. Пазней гэта ўсё праляцела, эта школа вельмі быстро, таму што пашла першая камунія і так далей. Потом 10-11 клас я уже по-другому глядзеў, бо я уже, ну, марыў о тым, што я пайду ў семінарыю. Я уже по-другому глядзеў на, скажем так, не як дзіця міністрант, а уже глядзеў на сваю будучыню. Я глядзеў тым вокам, што трэба падгатовіцца. Я ведаў тым, што ў Гродзенскай семінарыі трэба знаць польскую мову, там што прыязджалі святары, выкладчыкі, вучылі больш на польскай мове. Я ўжо запісаўся да сястры законы там у Астрыно, каб яна мяне абучыла трохі польскай мовы. Трэба навучыла мяне пісаць, чытаць. І я ўжо ішоў на першы курс 2001 года, я ўжо знаў польскую мову. Я ўжо мог спакойна сабе чытаць і пісаць, вядома, размаўляць гэта давалася цяжэй, але гэта таксама у будучыні стала гэтай прычынай, каб навучыцца другой мовы яшчэ ў сваім жыцці.
І 10-11 клас – гэта, скажем так, закахання аб сваёй будучыні, што я пайду туда. І ніхто мне не мог змяніць маю думку, запрапанаваць, што ты пойдзеш кудысьці ў другую, там, скажем, вучыцца дзесьці так, але была пастаўлена моя мэта, я туда іду. І так гэта здарылася. Но гэта быў перыяд ліхіх 90-х. Напэўна, моладзь марыла аб нечым іншым. Ці ў вас, в вашым асяроддзі ўсе былі такія? Не, я нават помню аднойчы працавалі на полі з сваімі бацькамі, можа, это бульба была, і 3 такія жанчыны таксама працавалі на сваіх, скажем так, сотках. І, вядома, жанчыны як жанчыны. І яны з нашай парафіі, некаторыя былі з маёй вёскі, і яны казаць, о, гэты точно пайдзе ў ксяндзы. А гэта, можа, быў уже клас, можа, 7-й мой. І яны кажуць, точно пайдзе ў ксяндзы. А другая бабця кажа, там 8, пайдзеш ты ў ксяндзы точно, бо наступны год, таму што я за цябе малюся. Ёсць такі таксама прыклад, што ёсць такі далёкі, скажем так, родственнік, які жыве недалёка Беластока, ён сёння ўжо памёршы, але ён здзейсніў з Беластока до Чэнстаховы каля 16-18 пілігрымак, каб з роду хтосьці быў святаром. І калі я стаў святаром і прыехаў да яго ў адведзены, ён мне гэтую гісторыю расказваў, што я здзейсню вельмі многа пілігрымак. Гэта за мной размаўляў уже такі дзядок, 86 гадоў, а маючы 70 гадоў ён яшчэ хадзіў у пілігрымку. Маючы каля 70 гадоў ён хадзіў у пілігрымку Чэнстахову і малюўся, каб хтосьці з роду з сям'і быў святаром. Я гэта слова адабраў, што гэта лёс, напэўна, или Бог гаварыў пра мяне, ягонымі вуснамі. Гэта так, напэўна, здарылася. Ён вымаліў дзе? У Маткі Божай. І гэта яшчэ адзін з тых прыкладаў, дзе я гаварыў Евгеній трошкі раней, што маё жыццё вельмі моцна звязана з Маці Божай, да? Што ён нават хадзіў у Чэнстахову і маліўся, і так здарылася, што я стаў святаром. І для мяне таксама гэта вельмі такі добры знак і прыклад, і яго такое сведчання, што мне хацелася, і я выпрасіў Бога. Ну так, атрымліваецца, што нават абставіны і ліхі 90 не маглі на гэта ніяк па-іншаму паўплываць, то бок без варыянтаў. Мы таксама ведаем вельмі добра, што, скажам, святы сёння Ян Павел II вельмі многа таксама зрабіў вялікі ўклад для касцёла. Для таго, каб мы сёння маглі праслаўляць Бога, Маці Божай, тут нават у Тракелях. І мы ведаем, о чым ідзе мова. Скажыце, а хто з вашай сям'і найбольш прыклаўся да вашай фармацыі? Вось тады я бы, напэўна, не сказаў бы, што найбольш прыклаўся. Вядома, і дзяды маі, яны пабожныя, все бацькі маі, все мы з каталіцкай сям'і паходзім таксама, і мы паводле традыцыі пражылі, асабліва гэта традыцыі велікодныя ці Божага нараджэння, так? Ну і таксама другія традыцыі. Але сказаць, што найбольш такі хтосьці выбіты, я бы не сказаў бы. Все верылі ў Бога і вераць па сённяшні дзень, хто есть, вядома, асталася мама і мае таксама браты і сястра. Ёсць Бог у іх сэрцы, вераць у Бога, можам сказаць, кожны па-свойму, кожны па-свойму. Але ці найбольш хтосьці прынёс уклад, я бы не сказаў бы. Напэўна, Бог да кожнага з нас мае сваю думку, для кожнага з нас. Ёсць чалавек, значыць, ёсць заданне, якое ты павінен выканаць на гэтай зямлі. І Бог пацягнуў мне да сябе па-свойму. Магчыма, я сёння адбіраю, можа, для таго, я стаў святаром, каб прыйсці і зрабіць тракелі, зрабіць санктуары. Калі атрымалася, і то, што вы бачылі, атрымалася гэта зрабіць, гэта знак, што ён хацеў, щоб гэты санктуары далей жыў. Ён не хацеў бы ж, каб гэты санктуары пагіб, памёр. Ён не хацеў, каб гэты санктуар разваліўся. Ён хацеў, каб культ Маці Божай далей жыў. А мы вельмі добра знаем з гісторыі, што дважды гарэў касцёл, і дважды гэты вобраз Марыны быў не тронуты агнём. Мы знаем об гэтых цудах. Это такія найбольшыя цуды, якія можна аб чымсьці гаварыць. А все остальное мы можам сказаць, што радзіліся дзеці, было бесплодзе, былі хваробы, былі ракі, былі алкагалізм, наркаманія, і гэта ўсё атрымалася ў людзей выпрасіць у Марыі. Гэта можа менш, але цуд у тым, што абраз не згарэў двойчы.
у меня было такое пытанне назапашана пра што вы можаце бясконца распавядаць. Я, падаецца, мне зразумела пра што. Праўда, Евгения, гэта можа моя любоў да Марыі, гэта моя ідэя, гэта мои думкі, это маё жаданне. То, што на працягу многіх гадоў мне хацелася якісьці добры след аставіць для людзей. І аднойчы, калі я быў у Лідзе, мы вельмі многа ездзілі з людзьмі, асабліва з Ліды, у рознае падарожжа. Мы ездзілі ў Польшу, мы ездзілі ў Італію, мы ездзілі у Чэхію, мы ездзілі ў Люрд, у Францыю, мы ездзілі ў Літву да Старбрамскай. На працягу года мы парою выконвалі 10 выездаў. Самое наибольшее у нас было у Литву, когда мы ехали до Старбрамска на один день, нас было 110 человек, два автобусы. И людям вельмі цікавилося, тому що коли я їхав, то я розмовляв з цими людьми. Щось розказував, якісь історії, що відбувалося в моєму житті і так далі. І люди завжди цікаво записувалися, казали, а Ксьонс у якому автобусі поїде? Я ведаю, чому яны пытаюцца. І для того, каб не было б ім абідна, сорамна, я ездзіў, напрыклад, 10 кіламетраў еду ў адным, 20, пересаджваюся ў другі еду. І так по очереди. Или я еду, напрыклад, на пачатку ў адным аўтобусе, але вяртаюся ўжо ў другім аўтобусе. Каб гэта ім не было так непрыемна. І з гэтымі людзьмі мы вельмі многа зведалі санктуарыяў. І гледзячы на розныя санктуарыі, я заўсёды рабіў якісь фотаздымкі для того, каб штосьці, можа прыгадзіцца штосьці. І тракелі выстраіліся з розных санктуарыяў, з розных мясцін, таму што кожна парой там 1%, 5%, 10%, штосьці бралася адтуль. Штосьці браліся адтуль. Мы бачылі то, што ёсць сёння такая, скажем, рыба. А мы разумеем, што такая рыба знаходзіцца ў ледніцы. Стаіць карона, а карона гэта з Люрд. Думка прыйшла. Там таксама ёсць карона ў Люрд. Маса другіх гэтых момантаў, яны ўсё адбывалося з якісьці санктуарыяў. І аднойчы, калі мы паехалі ў Польшу, падходзіць да мяне жанчына і говорыць: «Проша ксяндза, а чаму ў нас няма нічога такого прыгожага месца, дзе можна любавацца як санктуарыем?» Я нічога не сказаў. На гэта слово цяжка было штосьці мне адказаць, гэта лепей было прамаўчаць то, што было выканана. І калі я прамаўчаў, я з гэтай думкай жыў доўгі час. І калі мне біскуп Кашкевіч сказаў у 18 годзе у чэрвені, што ты пойдзеш у Тракелі, я атрымаў дэкрэт, і мне аставалася 1,5 тыдня, а даслоўна 29 чэрвеня на Петра і Паўла я, скажем так, урачысты дзекан мяне ўвёў у гэтую парафію, у санктуарый, а другого мы разумелі ліпеня уже свята Тракельскай, нараджэння Маці Божай Тракельскай, і пазней за нядзелю уже свята Тракельскай. У мяне падгатоўкі да гэтага свята было зусім пара дзён толькі. Як новы святар, пробач, кусташ, я прыйшоў за пара дзён да гэтых святаў. Але калі я атрымаў гэты дэкрэт, і калі ён запытаў, чи пойдеш ты у Тракелі, я говорю: «Эксцэлленцыя, пішыце бумагі, ідём». Ён сароміўся, не ведаючы, удасца мне штосьці зрабіць, бо ён разумеў, што трэба санктуарый зрабіць. Гэта месца павінна быць санктуарам больш, скажем, славутым, магчыма, падтрымаць культ, каб гэты культ не згас. Это заданне кусташа, пробашча, гэта заданне касцёл і людзі, якія пражываюць і так далей. І калі я сказаў, што вы пішыце, я люблю Матку Божую, і ўсё атрымаецца. Вядома, ён, напэўна, не верыў, што так можа атрымацца, так як мы сёння бачым гэтым вокам. Я таксама і сам не думаў о тым, што так можна гэта зрабіць. Сёння, гледзячы трохі, можа, скажам, узад, як гэта адбывалася за 6 гадоў, гэта вельмі многа цяжка перажыванняў было, гэта вельмі такіх хвілінаў цішыны, гэта вельмі такіх многа хвілінаў, дзе проста ты змучаны быў, уже табе нічога не хацелася, але праходзіць некалькі дзён, можа там тыдняў, ты бярэшся нанова і зноў ідзеш уперад. І ты рэалізуеш тыя планы, якія ты прыйшоў уже з жаданнем у 18 году. Зрабіць гэта больш славутае месца. Санктуарый Маці Божай у Тракелях складаецца, як я зразумела, з такой мазаікі ўражанняў, прывезеных з розных куточкаў свету. А асоба святара складаецца таксама з розных кавалачкаў. Я буду ўсё ж такі, прабачце, калі ласка, з вашай улюбёнай тэмы Тракеляў вяртаць вас у маю улюбёную тэму, з чаго складаецца святар.
Пытанне. Што сказалі бацькі, калі вы ім аб'явілі, што пойдзеце ў семінарыю? Ці было сюрпрызам? Евгения, у нас семья лічыць 5 дзяцей, 4 хлопцаў і 1 дзяўчына, это 1 сестра, і нас 4. Вядома, можа, каб я быў бы 1 сын, это можа больш так, можа, труднейшее было, так як нас было вельмі много, это одно. Другое, то, што у тыя часы гэта пайсці паклікання па голасу Бога, пайсці ў ксяндзы, там, гэта так больш яшчэ на вёсцы, гэта больш такое цанілася. І больше такі ўклад гэты ксёндз Лісоўскі, ён зрабіў то, што нас пазбіраў гэтых дзяцей. Хоць мы тыя цвікі даставалі, хоць мы нешта там рабілі, не памятаю, уже па каляде нават ездзілі, у яго была, помню, ніва, і ён браў нас міністрантаў з сабой, каб мы насілі, хтосьці крапідла нясе, хтосьці там кніжку агенту нясе і так далей. Людзі должны былі даць там цукерак, так было умова пастаўлена пробашчам. Ён выконваў сваю мэту, але нам было цікава на ніве ездзіць па палях. Зіма. Ён уключыць гэтыя 2 масты, гэта ніва едзе, а нам за шчасце. Мы на машыне не ездзілі, машыны не было. Нам было за шчасце на гэтым. Другое, я помню, сёння я ему нават не 1 раз припамінаю гэты момант, селі мы тую машыну, мароз, сцекло гэта замёрзшае, а ён дастаў расчоску і чысціць гэтай расчоскай, каб такую дырачку зрабіць, і гэтай дырачкай мы так паехалі па полі на якісьці хутар. Ну і смешна так было. І нават такое, гэта была такая акцыя паказаць, хто такі святар. Ён браў нас разам, і мы разам з ім хадзілі. Но, як бы можам сказаць, бацька ўзяў сваіх дзяцей і пашоў разам са сваімі дзецьмі. І тут можна сказаць, як бы только духоўны бацька ўзяў нас, міністрантаў, як гэтых дзяцей, і перадаваў то, што ён рабіў. Сапраўдны, правільны бацька – гэта той, які перадасць сваім дзецям то, што ён умее рабіць. Можа прыгадзіцца, можа не прыгадзіцца, можа спатрэбіцца, можа не, але ён перадае. І гэта сапраўдны добры бацька. Бацька, які перадасць нават для сваёй дочкі тое, што ёй патрэбна. Можа, не ўсё тое, што ён умее, але хаця бы хоць штосьці. Нават, можа, сведчанне, які павінен быць яе будучы муж. Інтэлігенцыю, культуру, заботу аб сваёй жонцы, ну і так далей. Гэта павінен перадаць бацька для сваёй дочкі. Для нас гэта духоўны бацька перадаваў то, што ён умеў паводле, як трэба заботіцца аб сваіх парафіянах, як заботіцца аб касцеле і як быць, скажам, аратарам, пастырам, пастухом гэтых авечак, за якіх ты несеш адказнасць іх святасці. А мама што сказала? Мама, калі пачула, просто промаўчала і ўсё. Я сказаў, што я пайду ў семінары. Ну, глядзі, только давучыся, будь ксяндзом. Ну і ўсё на этом. То бок ніхто не здзівіўся, ніхто не быў супраць, ніхто не радаўся ажно так моцна, што прям хочацца ўзгадаць нічога? Нічога не было такого. Яшчэ раз падкрэслю то, што нас, можа, было 5. Другое то, што гэта былі тыя гады, гэта цяжэй сёння пайсці ў пакліканне. Можа, зменшылася колькасць людзей у нашай айчыне, але колькасць паклікання ў разы зменшылася. Намнога болей. І мы разумеем, сколько сёння вучыцца ў семінарыі. Сёння гэта вялікі труд. Не то, што наука, але твоя будучая жыць, калі ты прыйшоў уже быць пасвятаром. Гэта не толькі, што ты выйшаў, прыгожа адзеўся, перажагнаўся, правёў імшу і ўсё на гэта. Гэта мала. І мы добра разумеем, што большым гэта з'яўляецца прыйсці тым пастухом, які нясе адказнасць за тых людзей, каб іх змяніць іх сэрца, змяніць душу. Гэта не тое, што ты прыгожа правёў імшу ў касцеле і пашоў на плебанію, заниматься сваім жыццём. Гэта не. Гэта святар той, это не то, што ты паехаў на масціў, паспавядаў. Гэта замала. Ты чалавек. Звярніся
звярніся той наукай у дзеяннях да гэтых людзей. Не то, што ты прыгожа навуку сказаў, але тыя словы запусці і рэалізуй у сваім жыцці. Рэалізуй у сваім жыцці. І аднойчы, я памятаю, будучы ў Лідзе, на Вялікі пост я зрабіў сабе такое пастанавенне, што кожны дзень я буду знаходзіць или бачыць людзей, якія будуць прасіць дапамогі, і я буду ім дапамагаць. Зрабіў такое пастанавенне. Это не то, што на плебане ты схаваўся і так далей. Я быў вікарем тады. Можа, гэта быў год 2010. І так здарылася, што вельмі часта мне ўдавалася людзей падвозіць кудысьці. Дахадзіла до того, што гэта надо было 10 кіламетраў, 20 кіламетраў. Але ты не бярэш нічога за... Это просто добры жест. І так здарылася, што я ездзіў цэлы, там не цэлы, але, скажем, 20 дзён, можа, так выйшла з поста, што мне трэба было падвозіць. І гэтыя людзі знаходзіліся. Порой я говорю, давайте я подвязу вас, чи яны кажуць, подвязі мяне і так далей. І на самай справе заўсёды большая радасць у даванні, ніж у бранні, калі ты бярэш. Не заўсёды людзі ацэняць твою руку, твой гест, які ты зрабіў для чалавека. Не кожны. Не кожны. Зрабіў, ды зрабіў і запамятаў. Але ўсе мы розныя. Не ўсе мы сёння ідэалы. Але многае зменіцца ў людскіх сэрцах, калі ты штосьці зрабіў. І былі такія на сённяшні дзень, гэта розныя людзі, і хваробы, дзе ты проста завязеш у бальніцу гэтых людзей, падвязеш іх. Нічога не надо, але гэта трывога і бяда прыйшла да чалавека, і ты добры тады пастух. Гэта не толькі аратар, гэта будь чалавекам. Трэба быць чалавекам часам да другого чалавека. І калі людзі видяць, што такі чалавек мне па-чалавечаску, па-людску прыйшоў, хочацца жыць далей. Хочацца сведчыць аб гэтым чалавеку. Хочацца што-то казаць. І калі мы хочам насці новае пакліканне, то мы павінны з вамі таксама, як кожны чалавек, не толькі святар, але кожны светскі, выйсці з адкрытай душой, з сэрцам і штосьці добра зрабіць для людзей. А як наконт няўдзячнасці? Людзі бываюць розныя. Што для вас? Евгения, былі розныя хвіліны, што я не атрымаў нават дзякуй не гаварылі, спасіба не казалі. Сорамна, непрыемліва, таму што порой табе гавораць, не гавораць за спасіба не то, што за якоесьці слова чи параду, але за такі добры гест, дзе трэба было вельмі многа штосьці зрабіць для гэтага чалавека, паразмаўляць з рознымі сваімі знаёмымі, каб выйсці на гэтую, скажам, лінію. Многа людзей сёння памятаюць. Многія людзі сёння удзячныя, многія людзі сёння памерлі ўжо. Порою я сёння магу сказаць, у сваім жыцці, асабліва ў тракелях, такіх людзей у маім жыцці вельмі многа Бог паставіў. Якія памагалі і фізічна, памагалі фінансава, памагалі маральна, памагалі проста размовай, дзе падтрымлівалі і казалі, што ты не адзін, мы табе дапаможам. Не апускай рук. Бо былі такія хвіліны, таму што лягчэй заўсёды даць параду, заўсёды лягчэй пакіраваць, пакамандаваць. Цяжэй заўсёды жыць у дэпрэсіі, у крызісе, і цяжэй заўсёды гэта выконваць. І я аб кожным чалавеку, асабіста пра мяне, я памятаю аб кожным чалавеку. Памятаю на сёння дзень такі мужчына, які знаў, што ён памрэ. А ён радзіўся нават тут, у нашай тракельскай парафіі, і мае бізнес. Ён памёр. І ён сапраўды вельмі многа памог. І я говорю, сколько я вам павінен? А ён скажа, астаў гэта, не трэба мне ад цябе нічога. Моя смерць зараз прыйдзе па мяне. Хай будзе, хоць можа я за ўсё жыццё мала калі людзей памог, але перад смерцю я хачу вас зрабіць. І ён памог вельмі многа. І сваю тэхніку ён усю прыгнаў, што ёсць. Яна працавала амаль 2 тыдні. І калі ён памёр, я прыехаў і на пахаванне, і на 30 дней, і на гадаўшчыну, і на магілкі, і на памятнік пасвенціць. Мне не шкода. І памятная табліца аб ім таксама будзе, потому што тут появяцца яшчэ памятныя табліцы, хто прынёс вялікі ўклад.
Гэта адзін з прыкладаў ахвярдаўцаў, які мне зрабілі, але такіх прыкладаў ахвярдаўцаў вельмі многа. Но гэта машын таксама я памятаю. І сёння не кожны з нас, не то, што яны мне, людзі, сказалі дзякуй ці не сказалі дзякуй, не трэба астанавлівацца. Бо людзі, калі ты выходзіш, ты паказваеш, чым ты жывеш. Чым ты жывеш. Калі мы гаворым Слово Божие, то і жыць ім трэба. Я буду настойліва вяртаць вас у практычнае Зноў пытанне. Нет, не ў дзяцінства ўжо. Я зразумела, дзяцінства складанае і стабільнае ў плане накірунку. Юнацтва звязанае з семінарыяй. Ці шукаць якісь цікавыя гісторыі ў часы семінарыйныя мне, ці бессэнсоўна? У семінарыйныя часы, калі я прыйшоў, вядома, цяжка давалася спачатку з мовай на першым курсе, але была пастаўлена цэль, я хачу закончыць семінар і быць святаром. З кожным годам гэта было цікавей. Першы курс, то это першы курс. Другі курс, ты разумееш, што на трэцім курсе ты можаш получыць сутанну. Это была такая мара, чакаць гэтай хвіліны. Трэці курс, калі ты атрымаў сутану, ты разумееш, што ты ўжо амаль як ксёндз, таму ты ў сутане ўжо. Людзі могуць дадумацца, што ты не ксёндз, а табе скажуць проша ксендза. Так звярнуцца, бо ты ў сутане. Хацелася прыехаць у сутане нават у сваю ўласную парафію, каб людзі ўбачылі, што ты так ведзеш сябе. На чацвёртым курсе нават цікава, прыехаўшы ў парафію да сваю, скажем так, радзінную парафію, сабраўшы, скажем, моладзь, мы зрабілі такую народную каляду. У нас у бацькі быў конь і сані. А тады яшчэ зімы было такой. Мы запрагли так коня і зрабілі то, што коня адзелі, так скажем так, бубенцы падцапілі, потом посцілку так званую дзяругу накінулі, саню упрыгожылі. Ну, все так, як трэба. А я пісаў тады ўжо ў той час, я ўжо быў на этапе пісаць сваю магістэрскую працу, і праца адносілася адвент і Божае нарадзенне. Гэта звычаі, якія там забавы, якія былі ў гэтых часах. Я пісаў эту працу, я вельмі добра ведаў, як у гады 60-х, 70-х гадоў людзі калядавалі народнай калядой. Хадзілі з звяздой, хадзілі з казой, хадзілі з медведзем, хадзілі таксама там правадыр быў, там былі там дзед такі хадзіў, які там, ну і цэлы, скажем, рытуал гэтай каляды я вельмі добра знаў. І для мяне было рэальна цікава гэта запусціць, як сапраўды так ёсць, не толькі ў кніжках, але як ёсць. І я гэты план выбудаваў, і кожны атрымаў сваю роль. І мы сапраўды сыгралі, я іграў роль дзеда. Ніхто не пазнаў, таму што сальна была зроблена такая вялікая барада, шапка-ушанка, валенкі і тулуп. І гэта цяжка было пазнаць. І сапраўды мы калядавалі, і гэтымі бубенцамі настолькі нам было цікава. І маса другіх таксама мы рабілі на канікулах, напрыклад, з дзецьмі сваёй родной парафіі. Што касаецца самой семінарыі, то, вядома, для мяне выбралі на 4-м курсе старшакурснікі, будучы ўжо они на 5-м курсе, они сказалі, што ты будзеш пробашчам капліцы семінарыйнай. Ну і для мяне гэта было вельмі такая радасць, і хачу Евгении сказаць, што капліца Маткі Божай Старабрамскай ізноў Марыі, правда? І я прабыў амаль больш 2 гадоў пробашчам гэтай капліцы. Рэктарам быў Юзеф Станеўскі, сённяшні арцыбіскуп. І я говорю, хватит уже, дайте мне хоть быть дедушком уже, скажу. А он кажа, не, пачакай, яшчэ трохі пабудзь. І там хіба только оставалося уже 1,5 месяца до окончания 6-го курса, і тады сказали, добре, иди ты уже на отпуск свой заслуженный. А мне было вельмі цікава то, што прыходзілі першы курс, а першы курс это было по 12-15 чалавек тады ў тыя часы яшчэ. Былі часы. Былі часы. І яны прыходзілі по 8-9 чалавек, занималіся уборкай гэтай капліцы. А я вельмі так адносна падходзіў да гэтага месца, бо гэта капліца. І мне хацелася, чтобы это было везде чисто.
Я умудраўся, говорю, даже в уголках і казав, хлопцы, вы на першым курсе, я там уже на 4-м, на 5-м, уже 6-й курс. Але вы павінны памятаць, што дом Бога тоже павінен быць чысты. Не толькі наш покой, комната, не толькі наш дом, не толькі наша ўбрання, але Божае ўбранне, Божы дом, ён таксама павінен быць чысты. Калі вы любіце сваю дарогу, якую вы выбралі, павінна быць і тут чыста. Дакажыце, што вам Бог патрэбны. Найдзіце чыстату і тут. Спачатку это вельмі цяжка давалася. Яны, вядома, як мы все маладыя, быстро зрабілі памылі і быстрее ў футбол гуляць. Але, вядома, трошкі размовы, трошкі, так скажам, другой размовы, і гэта все змянілася. І нават доўгія часы па аканчанню ўжо семінарыі уже вспоминали, о, сённяшні ксёндз Беганскі, нема на яго вас, ён бы вас заставил бы убирать чисто каплицу. Вот нават такія думкі выказваюцца. І то, што было сказано сёння на парку Марыйным, калі Евгенія мне запытала, ці не будзе вам сорамна выехаць з гэтай тэрыторыі, і я сказаў, што нормальное явление, что можно выехать, нормальное явление. Кожны з нас не вечна на гэтай зямлі, і мы паміраем. Але я сваю, напэўна, мэты дабіўся то, што на доўгія часы будуць гаварыць, што гэты ксёндз прыйшоў і зрабіў гэты санктуарый. А які гэта ксёндз? Як бы вы сабе характарызавалі з уласнага пункту гледжання? Якім бы вы хацелі, каб людзі вас бачылі? Я не хочу нават сёння, каб кожны мне не падабаецца, калі людзі прыходзяць і мне прыходзяць і говораць, ай, які ты маладзец, і там хваляць, гэта мне не хочацца это чуць. Говорите вы лепей поміж собою, высказывайте свою думку, давайте характеристику. Я сам себе знаю характеристику, кто я такие. А ваши думки размовляйте, пишите книжки, снимайте видео, говорите в радио. Это ваша справа. Говорить об других людях. А моя справа виконувати свою мету, виконувати или реалізувати тыя дары і ласкі, якія Бог мне абдарыў, раскрыць іх дары. А кожны з нас унутры вельмі багаты і здольны чалавек. Шкода, што мы самі ленівыя і не хочам раскрыцца поўнасцю на гэтай зямлі. Пытанне практычнае. Дзень, калі вы сталі святаром? Гэта было 24 лістапада 2007 года, і гэта асталося амаль трошкі больш нядзелькі яшчэ. І гэта будзе 17 гадоў, як я ўжо буду святар. Гэта была субота. Памятаю, 25 лістапада гэта была прыміцыйная імша. Ну, холад быў, трохі падмерзла. Ушоў в чорным береціком жа стула, выйшлі з хаты, дашлі да крыжа. Памадліўся тады за свайго памершага бацьку пад крыжам. Ну і селі ў машыну, паехалі. Уже там трошкі за 100 метров до касцёла, там стаіць такі, скажем, касцельны, не касцельны крыж, там, у той вёсцы. І ад того крыжа ўжо ў вянку мяне вялі гэтыя дзеці да касцёла. Цікава было то, што гэтыя бабці, каб не памерзлі кветкі, каб трошкі сыпаць яшчэ кветак. Есть такія вот кветкі, я запамятаю нават, як гэта назва, которые ставят в листопаде этой кветки на могилках. Яргин? О, может быть, это. Нечто такое. И яны у своих этих подвалах хавали, берегли, каб кветки трохи сохранить, каб это мороз не з'ел. И этих кветок вельмі много. И что зрабила парафия, ну, старинный костел, это плюс-минус 265 гадоў гэтаму касцёлу. І мы разумеем, як раней былі люстры. Гэта значыцца, у паталку ёсць такая дырка вялікая, і яна заходзіць туды, скажам, провод, каб гэта люстра звісала, свяцільнік. І што яны зрабілі, вот набралі гэтых кветак, можа 2, можа 3 мяшкі такіх ад цукру, і калі я заходзіў, то яны зверху сыпалі гэтыя кветкі. Гэта увесь касцёл быў засыплены ўнутры гэтымі кветкамі. І так адбывалася моя прыміцыйная імша. А потом, вядома, за нядзелю, гэта ўжо першая нядзеля адвента. А што вы адчувалі ў той момант? Вось гэтыя кветкі, вось гэтыя дзеці, вось вы ўжо... Ну, мне была гордасць то, што я хацеў быць святаром, мэта здарылася, я святар, але я не ведаў, што мяне яшчэ чакае. Сёння, гледзячы назад, 17 гадоў, гэта сапраўды
дитя. Это думками своими, я бы сказал бы. Сённяшня, я бы сказал бы, что я могу дать вельми великий опыт. Я могу дать вельми великую пораду. Не то, что як штосьці рабіць, строіць. Не аб гэтым ідзе справа. Это справа будоўлі, але справа, які ты бы павінен быць. І як трэба шанаваць сваё святарства. Як треба шанувати своє І святарство? як яго упрыгожваць. Як його упригожувати? Як його треба шанувати? Який може бути святар? Для того, каб ушанаваць сваё святарства, скажем, ці упрыгожваць. Упрыгожваць, вядома, не толькі стаці прыгожа убранне налажыць на святую імшу ці на якісьці сакрамент. Прыгожае святарства, упрыгожаць святарствам, упрыгожвайце яго людзьмі. Калі каля цябе вельмі многа людзей знаходзіцца, такіх верных, преданых, калі ты оставляешь вельмі прыгожы след, як святар, для людзей, прыгожы сакрамент удзеліце. Не трэба зрабіць проста па учэбніку прачытаць, але прыгожы, людзі аб гэтым будуць памятаць цэлае жыццё. Сёння многія людзі прыязджаюць і кажуць: а чи памятаеш, ты быў у нас у маім доме, спавядаў маю маму? Не памятаю, бо іх многа хворых людзей. А тады ты такія словы сказаў, а я не памятаю. Часам не трэба многа, ты выконваеш свой рытуал, як святар, хвораму чалавеку. Калі адбываецца пахаванне, шлюб адбываецца, хрос адбываецца, імша, споведь, ты часам забываеш, бо это поток людзей. Некаторыя хвіліны я памятаю, як гэта адбывалася. Але мне прыемліва, што нават па інстаграму часам, калі адбываецца гадаўшчына шлюба в якіхсьці сем'ях, они прысылаюць мне, скажем, свой фотаздымак з того года, калі я вянчаў іх, шлюбаваў, і яны кажуць: у нас яшчэ наступная гадаўшчына, гадавіна шлюбу. Дзякуй вялікі за шлюб, які быў тады і тады. Яны часам падпісваюць нават такую цытату, якую я сказаў тады. Ведаеце, гэта прыгажосць святарства, правда? Хрост. Яны прысылаюць мне фатаграфіі, як я хрысціў это дзіця, як я яго цалую. Першая бузька, скажем, у лобік я цалую того дзіця, якого пахрысціў, вадзічкай паліў, і это першая бузька як хрысціянін. Як католік я першы пацалаваў, потом мама, можа, цалуе, там, бабуля, можа, цалуе, не столь важна, але я першы это зрабіў. Яны гэта фатаграфіруюць. Порой, як я там паднімаю, як там фото, скажем так, выставу раблю, не выставу, а разам фотаздымкі, раблю розныя, скажем, імпровізацыя з гэтым дзіцём, яны фатаграфіруюць і гэта мне прысылаюць. Гэта не толькі ў той дзень, калі я пахрысціў, але праходзіць некалькі уже гадоў, яны прысылаюць это як гісторыя. А для мяне гэта ёсць радасць. Таму што я не сыграў роль. Скажем, красиво улыбнулся, прыгожа пацалаваў. Я выканаў чалавечнасць, искренность, душевность. Я открылся для этого человека. И многие люди аднойчы сказали, что мы нават выйдем замуж толькі тады, калі сапраўды, я помню, аднойчы сидзела такі па калядзе, і на одну дзяўчыну, я на 27 гадоў мела, я кажу там: а чаму ты не выходишь замуж? Калі ты выйдешь замуж, пора. Она мне сказала: это один раз мне было за все 17 гадоў. Каляды было у меня вельмі много сямей. И она мне сказала: калі я найду такого мужа, як мой тата, тады выйду замуж. Это один раз мне такая дзяўчына сказала, а тата сядзеў побач яе. Яна расплакалась. Гэта дало мне знак, што сапраўды вялікую роль адыгрывае для дочкі яе тата. Сапраўды ён добры. І гэтыя словы. І гэтымі словамі таксама многа раз успамінаю, і хтосьці скажа: я пашоў у семінарыю, таму што гэта быў такі ксёндз. Я пошел в семинары, потому что не только с нашей парафии, с других, потому что он зрабіў, скажем, культ, поднял.
зрабіў, удалося. Я, скажа, я захацеў быць такім мужчынам, які змагаецца за сваё царство. Это моя жонка и мои дети, это мое царство, это мое государство, по-другому, это моя семья. А мне хочется, потому что ён показал, як быть пастухом для гэтых овечек. А любой мужчина у своей семьи – это пастух для жонки и для детей. И масса других прикладов сегодня можно еще приводить. І таким чином упрыгожыць святарства і ўдасканаліць яго. Удосконалить гэта не толькі Евгения скончыць якісь навук, атрымаць диплом. То, что я скончыў сёння Люблінскі універсітэт і атрымаў ступень дактарату, гэта яшчэ, скажем, гэта не потолок, што я прыгожы святар і добры святар. Гэта не самае галоўнае, што я маю диплом. Сёння не галоўнае, што мне далі ў 2007 годзе, скажем, диплом, то, что я ксёндз, закончу семинарию. Это замало. Это замало то, что сегодня висит, скажем, знак благословения Папы Римского, что я стал святаром в 2007 году. Это замало. Головным это является то, что як ты поменяешь людей. Задание святара какое? Приготовить их до святости. Зробить их счастливыми. На працягу свайго жыцця мне былі такія прыклады, дзе давалася вельмі цяжка зрабіць што-то. Але ўдавалася змяніць людзей, выцянуць, скажем так, з балота, падняць. Я не хочу сказаць, што я тут супер хороший ксёндз. Нет. Я ж рабіў это не ад сябе, так Бог мне кіраваў словы. Што казаць гэтым людзям? Были такие хвилины вельмі тяжкие. Я не кажу сегодня про 20-30-летних. Я сегодня кажу про 60-летних, 70-летних. Поменять людей, зламать им гордыню. Каб яны научилися слухать нават простого маленького человечка. Я заўсёды нават в касцеле не один раз сказал: поверьте, то, что вы маете 70 годов, это не значит о том, что вы принцессы. Маленькое дитя, якое мае 2 годика, яно тоже заслуговує любов. І хоче, каб його любили і цінили. І хоче, каб його слухали. Почему ж малое дитя плаче, енчить і трапечется? Потому что вы не услышали это дитя, не почули. А оно хоче так само быть кимсь. Это тоже живой человек. И в этом моменте хотелось бы сказать о том, что мы повинны научиться, як святары, слухать, да нават як кожны чалавек, научиться слухать другого человека. Вельмі часто у нас бывае у людей гордыня, что мы чуем только свою точку зрения и вашу неправильно. Есть такая ситуация, возникает часом. Я хотела запытаться про особистые такие... Слово «кризисы» недоброе, но назову их кризисами. Ці было такое, что не хочу тут быть, хочу сысці, хочу это все кинуть и свое жыццё переписать? Вядома, Евгения, гэтых кризисов таких было вельмі много. Это не один раз, это было вельмі много. Цяжкасці прыходзілі нават і ў семінарыі. Цяжка ў навуцы где-то штосьці не разумеў, штосьці там далей и так далей. Кризисы были таксама и той хвилины святарства. Это я не хочу сказать, что 17 годов мне удалось вельмі легко прожить. Это было нават много слез. Это было нават хвилины депрессии. Это были хвилины, где ты не хотел ни с кем размовлять. Это был 1-2 человечка, яким мне ничего не казали. Ты им звонишь, а они только слухают меня. Я говорю, они слухают. Это были хвилины, когда ты не хочешь не есть ничего. Ты лежишь и глядишь в потолок, так скажем, такой мовой. Это были хвилины, где я не хочу жить. Хопить этого. Ну, як бачите, я живий, я усміхаюся. І виглядаєте доволі монолітно у гэтым сэнсе. Это значит, что я сегодня нават не стесняюся, не стыдаюся гэта казаць слоў. А давайте поглядим Старый Заповед, где он не хотел жить человек. Хёба.
Ему тоже не хотелось жить. А давайте поглядим уже апостолов. А что они видели? Коли бы забоялись, что Иисус помер, они все поутекали, а это не кризис для них был. А кожен из них спасал свое життя. Петр возьмите, который сказал, я не знаю его, коли грівся при огні. А позднее зрозумів сын своего покликания. А Иуда, он просто недооценил свое покликание. Потому что он пришел быть святаром, где головне только гроші. То бишь, по-другому, головне прожить пригоже своє життя. Но позднее он зрозумів, что не гроші у пригожого человека, а дзеянні. Заўсёды усе мы вельмі здольныя аратары, пригожа гаварыць. Але хто будзе выконваць наши словы? Хто за нас будзе гэта рабіць то, што мы сёння гаворым з вами? І для того, каб сёння змяніць чалавека, падкрэслі сваімі паступкамі. То, што мы сёння гаворым. Гаворым о любві, пакажы, насколько ты любіш то, што ты робіш. Гаворым о Богу, пакажы, як ты любіш Бога. Гаворым, што вы любіце радио Мария, и вы любите пригоже это робить, покажите, насколько вы хороший директор и ваши кіраўнікі. Вы говорите, что вы хороший наставник, покажите, что это не галоўна 45 минут, але выпустить это дитя, которое будет иметь что-то в голове. Знаете, сегодня я бы сказал не с точки зрения, скажем так, можно передать свою биографию, я бы сказал. 9 класс – это наставники, которые заложили у меня математический склад ума. И они убили мне математику, геометрию, физику, химию. Это самые пригожие для меня были предметы. Это не требовало мне сидеть, что-то читать. Я слухал на уроку, и я виконував это одразу на 5 баллов. Решались задачи, и одразу запоминались все эти теоремы и так далее, и так далее. Наставники просто хотели передать то, что они умеют. Так как было сказано, кожный добрый батько, он передаст то, что он знает, и что его отрымливается добро для своего дитяти. Это добрый наставник и добрый батько. И так само тут. Передайте то, что вы умеете. И наша с вами айчина будет прихожая. Це правда. Кожный повинен подойти с солидарностью. Поможите друг другу. Цените то, что вы умеете. Цените то, что где вы живете. И сегодня я нахожусь у Тракелях. Для меня сегодня головне, что цени эту территорию, цени Маті Божу и зроби для Бога и для людей. И сегодня на Ворнушині это самое пригожее место в этом нашем районе, где кожный, кто приезжая чи з Мінська, чи навіть з другой страны, то кіраўнікі Ворнова, они везут сюда на экскурсию спочатку. Они везут, что коли ты приехал на Ворнушину и не приедешь в Тракелі, это неправильная поездка. Ксёндз Юрый вернулся ізноў тое, пра што ён можа размаўляць бясконца. Я знайшла для себе адказ на гэта пытанне. Пра што ж гэта? Рэцэпт дайце, як выходзіць з такога стану, калі ты слёг, не еш, не п'еш і не хочаш жыць. Сёння нават, калі ты не ясі, не п'еш нічога, это хвіліна, дзе ты на самай справе нічого табе не хочацца рабіць. Для мяне, напрыклад, першапачаткова гэта малітва. Малітва, якая, ведаеце, калі я выходзіў, гэта была лес. Я много часу прабыў у лесе і там мадліўся на ружанец. Просто хадзіў. Слухаў, як птушкі спяваюць, як дрэвы скрыпяць. Слухаў нават у машыне, як дождж ідзе і б'е па вокнах. І гэта мне прыгажасць стварэння Божага. Люди, насколько они могут нам упрыгожить жыццё, насколько они могут нам змарнаваць. А птушка, якая спявае, она не спявае со злости. Она спявае то, что умее рабіць. И кожны з нас, каб быў чалавекам таким, рабіце то, что вы умеете, прыгожа у вас получается, сапраўды мы могли бы прыгожае грамадства зрабіць. Мы не заўсёды гэта нам даецца, мы не заўсёды это хочам зрабіць. А тое дрэва, якое скрыпіць, яно скрыпіць так, як яно умее скрыпіць, нічого больш. І гэтага я ўсяго навучыўся, будучы у такіх хвілінах.
Люди не заўсёды нам дапамогуць. Особенно люди, якія сильныя і попадают в этот кризис. Найдите еще больше сильного человека для этого, каб ён мог подавить. Это калі человек хварэе, то часам одна таблетка не помогает, треба большую дозу давать, правда? То же самое и с людьми. Калі мы сегодня захворели депрессией в кризисе, то нам треба найти больше сильно. Изменить территорию, магчыма. Змяніць працу. Сям'ю не зменіш. Але трэба старацца другому пачуць, што дрэнна робіцца или што у хворага чалавека робіцца ў сярэдні. Шкада, што ў сем'ях, што калі крызіс ёсць у жонкі ці ў мужа, што яны не размаўляюць паміж сабой. Кожны з іх занят сваёй справай, калі прыходзіць з працы. Падзелены комнаты, падзелена на час ежы. І такіх сем'ях мы моцных не зробім, это першае. А другое, аб чым мы марым аб будучым пакаленні? Дзеці гэта ўсё ж бачаць. І гэтыя раны, яны выносяць у свет, гэтыя дзеці, калі падрастаюць. З гэтымі ранамі яны жывуць дзесяцігоддзямі. И для того, как выйти с крыжица, треба решать это все на корни. Треба размовлять. И то, что когда у меня было, это были те люди, которые я просто говорю, они слухали. И это так самое избавление. Молитва это само собой. Я читал, книжку брал в лесе, ходил, читал, Библию читал. Одной человек, когда читал, приехал, там памятник стоит. И приехал православный дядька на такси подпитый. И он чуў, што я чытаў Біблію, пачуў гэта. Говорит, слухай, ідзі сюды, хлопец. Ну, хлопец, дядька, як ён там не назваў. Ідзі сюды. Слушай, у меня газета есть. Давай вот тут посядзім разом с тобой. Даў мне кусок газеты. Сели мы, ён сабе, я сабе. И он рассказал про свое жыццё. Я только его слухал. Я не рассказывал, кто я такі. Он не знал даже, не знал, что я ксёндз. Я не знал это. Але ён просто размаўляў, бо ён чуў, што я Біблію чытаў. Просидел он, может, годину. Позднее вызвал такси, или такси чекало, я не помню, это давно уже было. И он поехал из до хаты. Приехал как бы на эту могилу, а могила там стоит у лесе. Ну так, потому что до той могилы можно пройтись, если какая-то стежка вытоптана. Могила ухожена. Але мне было вельми приємно, что она вот такая вот таких хвилина была, что это якби мне може тяжко, але йому тяжко, коли він приїхав випити навіть на таксі на це місце. І у кризисах, коли бывается, то, что многие говорят, возьми, там, поешь, где-то съезди, отдохни, не завсёды это доброе лекарство. Вядома, для когось може, не буду спорить, для когось може і гэта добрым з'являється лекарство, але не для кожного. Все зависит от того, насколько який у нас темперамент. Для более таких простых людей, слабых людей, может добро поехать на дачу, на вёску, поковыраться в земле. И они себе сутешить. Для людей, якія ораторы, они уже наговорились с этими людьми, уже хочется быть без людей, правда? Мы повинны это разуметь. Хочется здесь закрыться, в утешении побыть. И, конечно, я ожидаю кожному, скажем так, слухачоў, гледачоў, вам атрымалася прыгожа, больш можа, вам удалося прыгожа пражыць, калі вы нашли для сябе хоць такого аднаго чалавечка, як лекарства, які вас сумее падняць, працянуць руку, калі вам вельмі цяжка. Умее паслухаць, умее быць падушкай, умее таксама быць рымнём. Такі чалавек, иметь такого чалавека – это збаўленне на зямлі. Мне цікава, калі вас перамясціць з ціхіх такіх, па вялікім рахунку, ён ціхія, далёкія, мілыя маленькія тракелі, якія часам напаўняюцца такім віраваннем жыцця, у мегаполіс. У мегаполіс які-небудзь, ну, возьмем самый наигоршы беларускі мегаполіс, якім все вось так ідуць сваім шляхам, ніхто ні на каго не глядзіць, праца, інтэнсіўнасць, рух, там, транспорт, а можа нават горшы мегаполіс які-небудзь, не ведаю. Скажу одной такой примовкой. Улыбнись, и тебе люди потянутся. И всё. И то это хватит. Не боитесь такой перспективы? Нет.
Трэба чалавеку быць самаўверенным. Калі ставіш цель, не вижу преград. І калі ты не видишь преград, все атрымаецца. І на гэтай ноце можна было бы скончыць, але ў мяне яшчэ парачка пытанняў. Калі ласка. Пытанне такое, што з праяваў сучаснага свету абурае вас больш за астатнія праявы? Іх шмат розных, вельмі шмат кепскіх, негатыўных. Якая вас больш за ўсё так робіць сумна? Сумна. Больш можа сумнае, нават то, што людзі часам, можа быць, зрабілі табе крыўду, і былі такія хвіліны. Але прыходзяць такія моменты, дзе яны, і многія нават прыходзілі і казалі: прабач, моя віна. Можа хвіліны то, што, вядома, па тракельскаму аб'екту сёння можна сказаць, што маса такіх моментаў, дзе мы будавалі, потом это развальвалі. Трэба было перарабляць. Маса такіх было моментаў. Але і гэта мяне не останавливало. Вижу цель, не вижу преграды. Сумным, што з'яўляецца, гэта, што можна сама больш з'яўляецца тым, што не заўсёды чалавек дацэніць. Сумным з'яўляецца то, што многія, з-за сваіх, скажам, можа, пагрэшнасцяў характару, яны ўмеюць крытыкаваць, але не ўмеюць рабіць. Яны прыходзяць і крытыкуюць: маладзец, ідзі зрабі лепей. В такіх хвілінах. Сумным можа з'яўляецца то, што хацелася, можа, больш чагосьці яшчэ зрабіць, але не заўсёды атрымаецца так, як ты хочаш. А наогул все добра. Калі сёння прыехала Рада Марія до нас у Тракелі, это значыцца, што ўсё хорошо. Значыцца, гэта месца, сапраўды, оно стало вялікім. Гэта месца, якое прыцягвае людзей. Самае галоўнае, знаеце, я чалавек патрыёта, патрыятізма. І мне вельмі прыемлю, што Тракелі знаходзіцца на нашай айчыне. Есть такое прыгожае месца у маленькай, скажем так, куточку нашай айчыне, на Ворнаўшчыне. І для мяне гэта вельмі прыемна. То, што сёння распастраняецца думка і вядомасць, гісторыя аб Тракелях. Больш і больш. А пасля сябе за сваё жыццё я ўжо аставіў якісьці след. І яшчэ папрашу вас, традыцыйнае пытанне напрыканцы праграмы, гэта парада тым маладым людзям, якія вагаюцца, ці ісці ім на гэты шлях, бо толькі розных іншых варыянтаў. Калі хочаш быць святаром, ці сястрой законнай, першае пытанне трэба паставіць: для чаго ты туды ідзеш? Для чаго ты туды ідзеш? Вось, каб быць святаром. Лепей не ісці. Проста быць святаром лепей не ісці. Святар – гэта не толькі аратар, было сказано трошкі раней. Святар – гэта чалавек, які мае адкрытую душу, сэрца, які стараецца любоў Божую перадаць людзям і Бога людзям занесці так, што на самай Бог жыве тут. Ці Маці Божая. Зрабіць так, каб людзі паверылі, што сапраўды Бог ёсць. Чаму цуды збываецца ў нас? Людзі ўверылі, што Бог іх чуе. Калі прыходзяць дзеці да сваёй матулі і просяць штосьці, часам мама гаворыць: так, добра, куплю табе или зраблю табе гэта, так? А часам не. Чаму? А матывацыя з'яўляецца тое, што неуверенна гэта дзіця папрасіла. Трэба столькі даць гэтай любві, чтоб не было выбора у матері адказаць дзіцяці. Так як і ў дарослым жыцці, калі мы прыходзім, штосьці просім. Трэба папросту так уверенно даць. І тое сама тут. Калі мы хочам стаць святаром, пастаў цель, што для цябе галоўнае будзе ў тваім жыцці. Калі ты прыйшоў на першы курс, і ты паставіў цель, што ты хочаш быць святаром, ты закончыш 6 гадоў, ці 7 гадоў, ты скончыш гэта. Але мэта, які ты будзеш святар? Проста быў святар? Или зрабіць так, што я не кажу, што ты павінен быць 100%
там супер гіперактивний. Ну, зроби хотя бы 10%. Что у тебя атрымаецца? Атрымаецца у тебе играть на органах, музыка. Ну, зраби штось с точки зрения музыка для касцёла. Маеш ты прыгажосць у сваім сэрцы з дзецьмі, так зрабі ты якісьці гульні, акцыі, спатканні з тымі дзецьмі. Калі ты маеш такую, скажам, актыўнасць, напрыклад, розныя там рухы, там ружанцовай Маткі Божай, ружанцовай, Маргаретка, ты маеш рух ружанцовай, кулка святого ружанца, займіся гэтымі людзьмі, як ты маеш такое. Чи ты маеш жаданне да тых людзей, які ў вязні, хадзіў ты ў вязню, займайся. Маеш жаданне да хворых людзей, займіся гэтымі. І калі мы з вами будзем кожны па тых здольнасцях рабіць, или маеш жаданне, ты сапраўды сваё святарства будзеш любіць вельмі моцна. І з тваё святарства, хоць і будуць крызісы і депрэсіі, ніхто тебе не сломает, потому что ты его любишь. Потому что ты поставил цель, что ты хочешь зрабіць у гэтым святарстве, у гэтай дарозе. І калі ты будзеш выконваць гэтую мэту, якую ты паставіў, твоя дарога будзе на самой справе прыгожая. Яна будзе прыгожая. Гэтую прыгожасць святарства не павінна украшаць чужыя кветкі. Людзі і твои паступкі. Калі маса людзей да цябе звяртаюцца, прыходзяць за дапамогай, яны веруць, што ты вялікі чалавек, і ты ім паможаш. Не толькі пахрысціць, пашлюбаваць, але нават дамовіцца в якойсьці другой прычыне. Падвязі, завязі ў бальніцу, паразмаўляй з настаўнікамі, штосьці другое, так далей, так далей. Чалавек, святар, гэта не толькі ў касцелі, але ён нават у тых розных момантах, дзе можа аблегчыць жыццё, цяжкасці, ці па-другому дапамагчы несці крыж гэтым людзям. Дзякуй шчыра за ваш аповед. І вам таксама, Евгенія, за магчымасць сёння быць у Тракелях. Жадаю таксама для усіх працаўнікоў Радыё Марыя, каб вы мелі сілы. Вы добрую справу робіце для людзей. Людзі сёння вас слухаюць, з вамі моляцца разам, да вас прыязджаюць, вы да людзей прыязджаеце. Вы заносіце Езуса праз СМІ. Наша задача святароў быць з людзьмі, і так мы заносім Езуса. А кожны з нас выконвае на самай справе, як веруючыя людзі, па-свойму, правда, заносім Бога. Наогул мы все разам робім добрую справу. І калі кожны з нас будзе гэта цаніць, калі кожны з нас гэта будзе ахоўваць, мы зразумеем, на самай справе касцёл вялікі. Касцёл вялікі. Не напрасна Езус памёр на крыжы. Не напрасна ён сказаў, што я вас кахаю. Шкода, што мы не заўсёды гэта цэнім. А я вам жадаю, каб ваше заданне, якое вы выконваеце, прыносіла вам плады. Жадаю, каб вас многія людзі такія пісалі нават пісьмы, адкрыткі прысылалі і сказалі: Радыё Марыя, спасибо вам, дзякуй вялікі за то, што вы ёсць, што вы падтрымліваеце нас, што ваш голас чуем Евгенія не адзін раз там і так далей. Вялікі вам дзякуй. Няхай Маці Божа Тракельская вас ахоўвае. Яна вас полюбіла, вы прыехалі на свята 12-13 ліпеня, якія былі ў нас, і ў наступным годзе таксама ліпень вас чакае. Бо як не прыедзеце, яна будзе мець смутак такі, што Женя не прыехала, Валентин таксама. А так будзе радасць, што вы з намі тут. Яна скажа: о, мои дзеці прыехалі, якія гавораць аб Тракелях. Хто я такая? І вы занесете на весь касцёл, на всю нашу айчыну, рэспубліку аб Тракелях вядомасць. Многія людзі будуць чуць, бачыць і будуць радавацца, што Марія будзе радавацца, што вы занеслі ў якуюсьці хатку, которая, может, нават і не ведалі, што такое Тракелі, што такое Маці Божа Тракельская. Для них будзе прыемліва. Выконвайце свае мэты, выконвайце і рэалізуйце свае здольнасці. Жадаю, каб у вас новыя думкі былі, а самае галоўнае, каб тыя людзі, якія вы найдзеце для размовы, упрыгожвалі ваши, скажем, заданні, якое вы выносіце для людзей, каб гэтыя людзі давалі вам энергіі яшчэ больш працаваць і выконваць то, што вы распачалі сваё заданне ўжо давным-даўно.
А калі у вас атрымоўваеце, знаецца, можна сказаць, што вы на сапраўдна добрай дарозе стаіце. Бог вам благаславіць. Няхай Бог вам благаславіць. Жадаю для вас таксама гледачы, слухачы добрага гэтага прогляду, добра, скажем, дачакацца адвенту і прыгатавання да адвента. Мы сваё пажаданне таксама перададзім праз радыё Марыі на Божае нараджэнне, што Маці Божая Тракійская заўсёды ёсць у вашым сэрцы і назаўсёды пазастане з вамі. Шчыра дзякуй. Калі ласка. Дзякуй. Я шчыра паспрабавала аддзяліць асобу святара адказнага за санктуарый ад справы, якой ён жыве. Не надта атрымалася. А мо ж так і трэба? Хай будзе такі маналіт. Святар упрыгожаны людзьмі, учынкамі, які ідзе да сваёй мэты і служыць Богу, Марыі і людзям без аглядкі на сябе.